А мне патрэбны бераг турэцкі, Кемер і Анталія і Мармарыс, дзе сёння ў кастрычніку лета, і бераг балтыйскі ў Візбю, якім маё сэрца даскону сагрэта, і бераг няціхага, бясконцага і дарагога, бо там мая доня як дома, і бераг французскай рыв'еры, пра які толькі з кнігаў вядома, і многа яшчэ берагоў. Навошта? Бо кожнае мора гадуе ва ўлонні багацце, пасольку, якую асоль у бабуліным веку павінна сабраць, каб вярнуцца багатай у край наймілейшы, дзе родная уецца зямчатка, дзе нёманы свіцесь, малочнае возера ў блізкім парэччы.